канцы 10-го, пачатку 11-го стагоддзя славянскія каланісты з плямёнаў дрыгавічоў заклалі паселішча над ракой Шчарай, якое хутка перарасло ў горад, атрымаўшы назву Слонім. Сярэдні па памерах беларускі горад – адзін з цэнтраў гістарычнага рэгіёну пад назвай Літва. У 12-13 стагоддзях сталіца слонімскага княства, потым адна з галоўных апораў новай дзяржавы – Вялікае княства Літоўскага. Нягледзячы на 2 стагоддзя расійскай улады, да сёння захаваў атмасферу беларускасці. Слонім – адзін з самых старажытных гарадоў Панямоння і адначасова адзін з самых таямнічых ужо ад яго пачаткаў. Упершыню ў пісьмовых крыніцах згадка пра яго трапляецца прыблізна праз 1,5 стагоддзі пасля ўзнікнення горада. Археалагічныя раскопкі тут праводзіліся не надта вялікія, і да сёння ў яго ранняй гісторыі застаецца шмат загадак. Найперш пра пачатковае паселішча, дзе яно было, як развівалася планіроўка горада да 17-18 стагоддзяў. На рэканструкцыі, зробленай гісторыкам архітэктуры, галоўны рынак чамусьці размешчаны зусім побач з замкам, што зусім не тыпова для беларускіх і ввогуле еўрапейскіх гарадоў. Бо цэнтр гарадскога самакіравання, рынак з ратушай, павінны быць абавязкова аддалены ад замка рэзідэнцыі цэнтральнай улады. Чыста археалагічная загадка, адкуль узяўся на замчышчы рыцарскі шлем балцкага тыпу, знойдзены археолагамі. Можа, ён належаў дружынніку Міндоўга, першага вялікага князя літоўскага, ці аднаму з прускіх эмігрантаў, паселеных у Слоніме вялікім князем Трайдэнам. Яшчэ адна загадка – асаблівая слонімская лаўра, дух, павеў гісторыі ў старых касцёлах, сінагогах, асабняках міжваеннага часу, у Альберціне з яго фантастычным спалучэннем класіцызму, мадэрну з сацыялістычным рэалізмам. Але пра ўсё гэта лепш пагаварыць на месцы, таму кіруемся ў Слонім. Першая згадка пра Слонім у пісьмовых крыніцах належыць да зімы 1249-1250 гадоў, хоць афіцыйнай датай лічыцца 1252 год. Памылка ў летапісе, пра якую не ведалі мясцовыя ўлады. Паводле археолагаў, першае паселішча на слонімскім замчышчы узнікла прыблізна на рубяжы 10 і 11 стагоддзяў, гэтаксама, як і ў іншых старажытных гарадах Панямоння. Слонім быў сярод гарадоў дзяржаў, якія ўдзельнічалі ў стварэнні Вялікага княства Літоўскага. Адзін з першых вялікіх князёў Трайдэн у 70-е гады 13 стагоддзя пасяліў у ім прусаў, якія пакінулі радзіму пад націскам тэўтонскага ордэна. У Вялікім княстве Слонім быў не самым буйным, але значным горадам. Магдебургскае права атрымаў у 1532 годзе, а да гэтага часу самакіраванне вялося паводле даўняй мясцовай традыцыі. Слонім у поўнай меры падзяляў лёс усёй краіны, праз яго шматкроць праходзілі варожыя войскі. Першыя значныя разбурэнні прынеслі маскоўцы ў 1655 годзе, пасля якіх слонімскі павет, як адзначана ў пастанове Сойму, амаль датла спалены і заграблены. Планіроўка горада развівалася эвалюцыйна да канца 16 стагоддзя. Потым прыйшла контррэфармацыя, якая моцна паўплывала на ўсё грамадства Рэчы Паспалітай. Каталіцызм стаў адзінай дзяржаўнай рэлігіяй, іншыя канфесіі дыскрымінаваліся. Контррэфармацыя наклала адбітак і на планіровачнае развіццё беларускіх гарадоў. Менавіта ў 17-18 стагоддзях гістарычны цэнтр Слоніма быў здамінаваны бараковымі каталіцкімі касцёламі і кляштарамі. Бернардынскім, мужчынскім і жаночым, езуіцкім, дамініканскім, канонікаў-латаранскіх. Напрыканцы 18 стагоддзя ў Замосці паўстаў касцёл святога Андрэя. Стыль барока дамінаваў і сярод іншых канфесій, пра што сведчыць ацалелая слонімская сінагога 17 стагоддзя.
У 70-е гады 18 стагоддзя пра Слонім стала голасна ў Рэчы Паспалітай праз дзейнасць вялікага гетмана Міхала Агінскага, дзядзькі знакамітага кампазітара. Высокапрафесійны тэатр, опера, аркестр грымелі па ўсёй Еўропе. Знакаміты канал Агінскага злучыў Чорнае мора з Балтыйскім. Расія забрала Слонім у выніку трэцяга падзелу Рэчы Паспалітай, і царыца Кацярына II 14 снежня 1795 года зрабіла Слонім цэнтрам аднайменнай губерні. Але праз 2 гады Павел I яе ліквідаваў. Пры расейцах на поўніцу быў выкарыстаны канал Агінскага, зручны водны шлях, што прывяло да ажыўлення гаспадарчай дзейнасці, і да паловы 19 стагоддзя Слонім па колькасці прадпрыемстваў ды занятых на іх рабочых абагнаў губернскі цэнтр Гародню. Расейскае будаўніцтва 19 пачатку 20 стагоддзя дагэтуль выразна заўважнае ў Слоніме. А ў міжваенны час пры Польшчы найбольш цікавыя будынкі былі ўзведзены ў стылі функцыяналізму. Пры камуністах пасля вайны у Слоніме, як і паўсюды ў Беларусі, пайшло паступовае разбурэнне даўняй гарадской архітэктуры або ў лепшым выпадку прыстасаванне пад іншыя функцыі. Тым не менш, гораду ўдалося захаваць асаблівую гістарычную атмасферу даўняй Літвы, Беларусі да самага канца Савецкага Саюза. Пасля чаго прыйшла новая хваля разбурэнняў і русіфікацыі ўжо лукашэнкаўскай. Эта мясціна Слоніма называецца Замчышча, і менавіта адсюль па ўсёй верагоднасці пачынаўся горад. Чаму верагоднасці? Таму што была версія пра тое, што Слонім на пачатку быў закладзены на тым баку Шчары. Эта версія яшчэ арганізаваная, выказаная Іосіфам Стаброўскім. Але тут пасля вайны былі праведзены даволі грунтоўныя археалагічныя раскопкі, бо ў час вайны забудова, якая пакрывала пляцоўку замка, знішчылася, згарэла, і была магчымасць на чыстым месцы правесці раскопкі. У 59-68 годах Георгій Пех, Ярослаў Звяруга правілі раскопкі, нашлі тут матэрыялы пачатку 11 стагоддзя, магчыма, яны датуюцца і канцом 11 стагоддзя. І сярод гэтых матэрыялаў вельмі шмат чыста гарадскіх рэчаў. Это бранзалеты, это кераміка гарадская, это замкі цыліндрычныя таго часу 12-13 стагоддзя. Тут выдатная захаванасць драўляных рэчаў, у тым ліку пабудоў, глыбіня культурнага слоя 5 метраў. Это магутны культурны слой. А в 1983 годзе я праводзіў разведачныя раскопкі ў наваколлі гэтага замчышча, і тут на пасадах знойдзены таксама матэрыялы 12-13 стагоддзя. Это сведчанне, што горад старажытны пачынаўся менавіта тут. І самая цікавая знаходка, хіба в маштабе не толькі Слоніма, але ўсёй краіны, это шлем, які, магчыма, датуецца сярэдзінай 13 стагоддзя. Шлем балцкага тыпа, знойдзены где-то в гэтым месце, апісаны дакладна абставіны яго знаходкі. Ён ляжаў ніжняй часткай да гары, здавалася, што гэта некая пасудзіна. У 20 сантиметрах знойдзены наносник, это частка шлема, которая абараняе нос. Этот шлем мае выразна балцкую форму, і цалкам верагодна, што он належаў да дружыны пачынальніка Вялікага княства літоўскага Міндаўга. Пасля крызісу 14 стагоддзя ад сярэдзіны другой паловы 15 стагоддзя горад пачаў разрастацца. Недалёка замка ўзнікла гандлёвая плошча, рынок так званы, і да яго была дапасаваная сістэма вуліц. У 1532 годзе Жыгімонт Стары надаў Слоніму магдебургскае права. Была збудаваная ратуша, спачатку драўляная. А вось гэты будынак ратушы, каля якога мы ідзем, быў збудаваны ў 18 стагоддзі, і ён ацалеў. Гэта цікавы будынак, такое ранняе сціплае барокка, будынак двухпавярховы. Ён нетыповы, адрозніваецца ад многіх іншых ратушаў Беларусі, бо не мае вежы. Ён быў сіметрычны, і калісьці комплекс яго будынкаў, яго флангаў, крылаў ствараў замкнутае карэ. І самае цікавае, гэты будынак выкарыстоўваўся менавіта для гарадской улады вельмі доўга. Яшчэ пасля вайны у савецкі час у гэтым будынку размяшчаўся выканаўчы камітэт горада, гарадскі райвыканкам. Мы ідзем па самым цэнтры, гістарычным цэнтры Слоніма. Вось там знаходзіўся замак, там знаходзіўся рынок.
І гэты цэнтр аточаны будынкамі эпохі контррэфармацыі, в асноўным будынкамі барокка. Это касцёлы, которые нас вакол акружаюць, будаваліся ў 17-м, некаторыя ў 18-м стагоддзі. І большая частка з іх захавалася. От побач з намі вельмі цікавы касцёл Бернардынак з інтэр'ерам аўтэнтычным. Трошкі далей барочная сінагога, адзін з унікальнейшых помнікаў Беларусі, которые 50 гадоў рэстаўруюць, праекты складаюць і ніяк да канца не зробяць. За мной вельмі цікавы такі помнік, это быў касцёл канонікаў латаранскіх, вельмі цікавага манаскага каталіцкага ордэна, які ўтварыўся ў 11 стагоддзі. Кіраваўся статутам святога Аўгусціна, але ён быў збураны, і ўжо ў нашы часы ў незалежнай Беларусі скарысталася праваслаўная царква такім спосабам аднавіць помнік. Але замест касцёла пастаўлены такі тыповы маскоўскі храм з тымі цыбулінамі татарска-маскоўскімі. Такім спосабам расійская праваслаўная царква памячае сваю тэрыторыю. Вельмі цікавы будынак ранняга барокка 17 стагоддзя – это касцёл і кляштар бернардынаў. Там вельмі цікава параўнаць, напрыклад, з парафіяльным прыхадскім касцёлам святога Андрэя за рэчкай. Бернардынаў касцёл і кляштар – это ранняе барокка, там нават элементы готыкі, такое суровае, сціплае барокка. А касцёл святога Андрэя – это ўжо 18 стагоддзя, пышнае, віленскае, ці беларускае барокка так называецца. І вось пасля паўстання Каліноўскага ў 1864 годзе касцёл і кляштар бернардынаў расейцы скасавалі. І замест касцёла зрабілі праваслаўную траецкую царкву. І вось недавно, літаральна пару гадоў таму назад, насуперак пратэстам грамадскасці, на гэты суровы барочны касцёл, на яго вежу пасадзілі цыбуліну расійскай праваслаўнай царквы. Это таксама такі памета прысутнасці, што тут ёсць Расія. Але, нягледзячы на тое, што частка тых помнікаў барочных слоніма збураная, вось, шмат вельмі засталося. І вот асабліва, калі няма руха, вечаровыя часы, калі прайсціся па гэтым цэнтры, зайці в гэты касцёл, найперш Бернардынак, потым можна схадзіць в касцёл святого Андрэя, сапраўды трапляеш такую непаўторную атмасферу еўрапейскага правінцыйнага горада эпохі барокка. Росквіт слоніма ў другой палове 18 стагоддзя звязаны з асобай вялікага гетмана Міхала Казіміра Агінскага, які збудаваў свой палац на месцы палаца Сапегі на былым замчышчы, які тут стварыў цэлы комплекс цікавейшых пабудоваў. Тут яго была опера, тут быў тэатр, была капела. Такая знакамітая опера, што кароль і вялікі князь Станіслаў Аўгуст Панятоўскі запрашаў яе з канцэртам у Варшаву. І ад всіх яго пабудоваў да сённяшняга дня зацалела толькі аўстэрыя. Это гасцініца, заездны дом для гасцей пры палацы, которая побач знаходзілася з палацам Агінскага. І вот это адзін з комплекса будынак 18 стагоддзя, які ацалеў. Будынак двухпавярховы. Трэці паверх надбудаваны у 19 стагоддзі. Тут даволі умяшчальны будынак з вялікімі падваламі, такая барочная планіроўка. З таго боку, за фасадам, комплекс гаспадарчых пабудоваў ствараў карэ. І гэты будынак выкарыстоўваўся, гэты будынак захоўваецца ў добрым стане, і фактычна это адзіны напамін матэрыяльны пра гетмана Агінскага. І яшчэ на месцы, дзе стаяў тэатр, тэатр не захаваўся, але ў Слоніме існуе сучасны тэатр, і на гэтым сучасным тэатры размешчана памятная шыльда ў гонар Міхала Казіміра Агінскага. Па ініцыятыве і на сродкі Міхала Казіміра Агінскага быў збудаваны канал, які носіць яго імя, канал Агінскага. Вельмі цікавае гідратэхнічнае збудаванне, якое злучае Ясельду са Шчарай, Чарнаморскі басейн з Балтыйскім басейнам. Ён мае даўжыню 47 кіламетраў, будаваўся ў 1767-1783 гадах і разам з возерам Выганашчанскім складае 54 кіламетра. Ён дзеліцца на две часткі. Вялікі канал, который злучае далей вышэй па цячэнню Шчару з Ясельдай, і малы канал у межах Слоніма, які выпрастаў рэчышча Шчары. Вось гэты канал, а далей за дамамі знаходзіцца старыца ракі Шчары. Гэты канал вельмі інтэнсіўна выкарыстоўваўся ў 18 і нават у 19 стагоддзі, а ў часы Агінскага па ім нават плавала баржа з тэатрам, ці тэатр на баржы.
Слонім заўсёды быў даволі буйным салідным горадам, хоць вышэй цэнтра павета ў Вялікім княстве літоўскім не падымаўся. Праўда, пры расейцах пачатку 19 стагоддзя пару гадоў быў сталіцай аднайменнай слонімскай губерні. Такі салідны рэгіянальны цэнтр, найбліжэйшы да мяжы Літвы з Палешчам. Нягледзячы на баявыя дзеянні дзвюх апошніх святовых войнаў, добра захавалася слонімская архітэктура. Я нарадзіўся і вырас у 30 кіламетрах ад Слоніма у былым слонімскім павеце і даволі часта тут бываю на працягу 40 гадоў. Памятаю, як 80-е гады мінулага стагоддзя тут яшчэ гучала ўсюды жывая беларуская мова, нікога яна не дзівіла і не шакавала, хоць тады ўжо грамадскае жыццё Беларусі было моцна русіфікаванае. Памятаю атмасферу старасветчыны, якая захавалася і да сённяшняга дня. Не ў цэнтры горада з абсаваным так званай мадэрнізацыяй, а ў бакавых вулачках, у Альберціне, у суседніх Жыровіцах. Нягледзячы на бетонную плітку, якая паўсюду, як і ўсёй Беларусі, кажуць, на яе нехта добра зарабляе, цесна звязаны з уладай. Нягледзячы на рэстаўрацыю, пра якую больш гавораць, чым робяць. Вось як на прыкладзе сінагогі 17 стагоддзя, якую нібыта рэстаўруюць уже гадоў 50. Вельмі шкада, што гістарычна аўра Слоніма, як і іншых нашых старажытных гарадоў, паступова няўхільна знікае, мяркую найперш па прычыне нізкага інтэлектуальнага ўзроўню мясцовага начальства, якое на Беларусі не выбіраецца людзьмі, але прымае важныя для іх рашэнні. Таму кажу вам, людцы беларусы, любіце гісторыю, хутчэй едьце ў Слонім, хадзіце па яго завулках, бярыце асалоду ад ягонай гістарычнай аўры, бо хутка яе не стане зусім.